гуманіст і асветнік, ён быў сучаснікам і паплечнікам знакамітага Сымона Буднага. Іх абодвух называюць прадаўжальнікамі скарынавай справы. Але ён увайшоў у гісторыю не столькі як друкар, колькі як перакладчык і пісьменнік. Вы ведаеце, я часта гляджу на гравюру з партрэтам Васіля Цяпінскага. Гэта выява еўрапейскага чалавека, інтэлектуала, што падкрэсліваецца ўжо адзеннем, гэтым зухаватым такім берэтам, які маглі насіць людзі яго наколы ў Мадрыдзе, Венецыі, Парыжы. Мне падабаецца позірк вострых такіх, пранізлівых вачэй, якія шмат чаго бачылі і спасціглі. Мне падабаецца гэтая лёгкая іронія, якая таіцца ў куточках вуснаў і ў вусах нашага асветніка і гуманіста. Васіль Цяпінскі нарадзіўся ў сям'і небагатага шляхціча. Дакладна невядома, дзе малады чалавек атрымліваў адукацыю, але веды ягоныя былі вельмі багатыя. У складзе коннай роты аршанскага старасты Філона Кміты прымаў удзел у інфлянскай вайне, затым быў на службе ў падканцлера літоўскага Астафея Валовіча, мецэната, які падтрымліваў асветніцкую дзейнасць у нашым гаспадарстве. Ягоная пляменніца Соф'я Жыжэмская неўзабаве стане жонкай Васіля Цяпінскага, а сам ён становіцца перакананым прыхільнікам рэфармацыі. Падзяляе грамадскія рэлігійныя погляды Сымона Буднага, як і апошні вызнае арыянства. Васіль Цяпінскі, от яго жыццё вельмі непростыя часы. Гэта пасля Люблінскай уніі Вялікім княстве літоўскім на землях Беларусі ў тым ліку паскараўся працэс паланізацыі, дакладней самапаланізацыі. Пасля гэтай уніі наша шляхта, атрымаўшы залатыя вольнасці польскай шляхты, дапасоўвалася і ў культурным плане, пераймала адзенне, звычаі, польскую мову, культуру. І гэта быў пачатак вялікага крызісу беларускай культуры, калі парушылася сацыяльная база беларускай культуры. І скончылася гэта тым, што ў 18-19 стагоддзі ў гэтай культуры засталіся толькі сяляне, якія падтрымлівалі яе на традыцыйным узроўні. У 1580 годзе Васіль Цяпінскі на ўласныя сродкі засноўвае друкарню. Ягонай мэтай было выданне Біблії на роднай мове. Дзеля гэтага была распачатая доўгая і руплівая перакладчыцкая праца. І яна была ўзнагароджана вартым вынікам. Каля 1570 года пабачыла свет перакладзена Васілём Цяпінскім Евангелі. Упершыню ва ўсходняй Еўропе тэкст святога пісання быў выдадзены адразу на дзвюх мовах – царкоўнаславянскай і старабеларускай. Кожная старонка змяшчала два адпаведныя слупкі. Такая будова павінна была зрабіць разуменне Слова Божага больш лёгкім. Перакладам маглі б карыстацца як вучоныя мужы, так і простыя людзі. Апроч усяго, тэкст утрымліваў спасылкі на літаратурныя крыніцы, а на палях змяшчаліся пераклады асобных малазразумелых слоў. Надзвычай ярка асоба Цяпінскага як патрыёта сваёй радзімы і культуры выявілася ў напісанай ім прадмове да Евангеля. Асветнік выказвае моцную занепакоенасць крызісам духоўнасці і заклікае ўсіх шляхціцаў і магнатаў вялікага княства найперш шанаваць сваё, а не пераймаць у заходняга суседа.
прадмова Цяпінскага да ягонага Евангелія ёсць выдатным помнікам тагачаснай беларускай літаратуры. Бадай што мы не знойдзем аналагаў тэксту, дзе б з такой палымянасцю адстойваліся нацыянальныя правы, правы нашай мовы і культуры у тых умовах, калі яна трапіла пад хвалю паланізацыі. Я хачу, каб мы пачулі, як гэты тэкст, я хачу, каб мы пачулі, як прадмова гучала на тагачаснай беларускай мове. Бо, а хто багабойны не задзержыць на такую казань Божую гледзячы, хто бы не мусіў плакаць і відзячы так вялікіх княжат, такіх паноў значных, так многа дзетак нявінных, мужоў з жонамі у такім зацным, а злашча перад тым даўсціпным вучоным народзе языка свайго слаўнага занедбання і проста ўзгарду, з каторая за пакаранням панскім оная ясная, іх у слове Божым мудрасць, і каторая ім была праве, як ураджоная, гды ад іх адышла на яе месца, на тых мест такая аплаканая неўметнасць прыйшла, дзе ўжо некаторыя і пісьмом сваім устыдаюцца. Небяспечнай для нацыянальнай культуры і нават гістарычнай самаідэнтычнасці асветнік бачыў палітыку паланізацыі, што падтрымлівалася на самым высокім узроўні. Васіль Цяпінскі быў чалавек, які па выразу Максіма Богдановіча, можна было так яго характарызаваць, яму сэрца абрадзімай старонцы баліць. Вось, ён, па-першае, меў магчымасць гэта гаварыць. У тыя часы, у часы адноснай свабоды вялікім княства літоўскім і Рэчы Паспалітай, ён не паддаваўся модзе на ту паланізацыю, ён змагаўся за сваю мову і сваю культуру. А наша якраз культура беларуская ў тыя часы была не горш развітая за польскую. Нават мы мелі пэўную перавагу, таму што у Польшы, як іншай каталіцкай Еўропе, афіцыйнай мовай была латынь. А мы кіраваліся ў адміністрацыі, у судаводстве, дзяржаўным жыцці ўласнай мовай, старабеларускай. Мы апярэдзілі фактычна всю Еўропу на некалькі стагоддзяў гэтым плане. Только з рэфармацыяй пачалося адраджэнне, давартаставанне, кажуць палякі, давартасцяванне нацыянальных моваў і гларыфікацыя. Мы гэта мелі раней. У нашай літургіі выкарыстоўвалася царкоўнаславянская мова, якая нашмат бліжэй да жывой, чым латынь да еўрапейскіх жывых моваў. Васіль Цяпінскі просіць магнатаў адчыняць школы, уздымаць навуку, пісьменства, кнігадрукаванне. Ва ўмовах цяжкай вайны з маскоўшчынай і вымушанай уніі з каронай Цяпінскі заклікае не быць абыякавымі і захоўваць родную культуру. Няхай, пачуўшы нашы просьбы, мітрапаліт, валадары і настаўнікі пакіруюцца так, каб спрытам і хабрам напярэмы адзін аднаму прыбыткавых месцаў і стольных пасадаў не дабіваліся, а старанна навучаліся Слову Божаму і іншых вучылі. З вышыні часу хочацца ўскрыкнуць. Калі б усе шляхчычы княства былі такімі ж патрыётамі роднай зямлі і культуры, як Васіль Цяпінскі, наколькі іншай магла б быць наша мінуўшчына? Аднак гісторыя не ведае умоўнага ладу. Так вось, Васіль Цяпінскі захаваў сваю культуру, сваю культурную традыцыю у неспрыяльным атачэнні. Я лічу, што варта было б свабоднай Беларусі распачаць, фундаваць ордэн Васіля Цяпінскага, які надаваць людзям, беларусам,
выжившим у культурным сэнсе, захававшим свою белорусскость у ворожим або абыяковым, або ктылно ворожим отточенней. Далеко не все запланованное поспел здейснить Василь Тяпинский. Але ягоная сама хвярность у служэнні своему народу выклікае повагу, а зробленная насуперак многим перешкодам праца – гонор за славутого осветника. У скверы Белорусского державного университета есть парковая скульптура, вельми удалая, на мою думку, якая называется «Диспут». Там диспутують Симон Будний з Василем Тяпінським. Мені завсёди, коли я стою побач, хочеться присісти побач і стати удільником їх диспуту, хоча б у якості слухача.